Я ўсім дасылаю свае шчырыя вітанні. Ранак, а значыцца, прыспеў час выпраўляцца ў дарогу. Сёння спасцігаем культурныя каштоўнасці Пінскага раёна. Далучайцеся і наперад у мінулае. Найперш мы завіталі ў Валішча. Тут з цікаўнасцю паназіралі, як замешваюць на Палесе вясельны каравай. Гости созвані, сусіди запрохали, благословити коровай розчинки. Богом благословим. Другим разом. Богом благословим. Третім разом. Богом благословим. Спасибо за благословення. Ходила к Дунаю, там місце знаю, де воду брати, коровай розчиняти, де воду брати, коровай розчиняти. Ой, вечор, вечор, ой, вечор, вечор, коровай не печор. Хочу зазначыць, што каравай – галоўная рытуальная страва не толькі на вяселлях. Дагэтуль выпякаюць шыкоўны каравай у вёсцы Пагост Жыткавіцкага раёна у межах абраду Юраўскі карагод, унесенага, дарэчы, у спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў нашай краіны. Карагод, карагод, мы цябе наражаем, ой, венце, венце, зелёне бервенце, ой, венце, венце, зелёне бервенце, тебе наражаем, Бога прославляем, ой, венце, венце, зелёне бервенце, ой, венце, венце, зелёне бервенце. Подметають. Стоп. Подметають. Подметають, хорошо. Кури хату подметають. Да. Окей. Кури хату подметають. Старайся чётче. Выговаривать, хорошо. Все, начали, поехали с первого куплета. Цяпер, як бачыце, мы ўжо тут, у мінскай студыі, павандруем разам па Піншчыне, а яшчэ адна з пачутых намі ў экспедыцыі народных песень загучыць на новы сучасны лад. Менавіта гэтым сёння зоймуцца наш аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і спявачка Арына Войт. Традыцыйныя фармальнасці, знаёмімся з выканаўцай. Арына Войт, аўтар песень-выканаўца. У 2014-м скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў. Спявае з 2013-га. Супрацоўнічала з прадзюсарам Макса Каржа Сергеем Камаром. На сённяшні дзень працуе з кампазітарам Сергеем Сухамліным. Стваральніца валанцёрскай акцыі «Станем бліжэй». Дождь іде, дождь іде, до дубочка ліпне, хлопець дівника веде, я дівчина кличе. Дощ іде, да дубочка ліпне, хлопець коника веде, а дівчина кличе. Хлопець коника веде, а дівчина кличе. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би йон я є узять, та й не веліть батько. Та й не веліть батько, уся моя радна
личко, як калина. Ой, дівчина, серце твоє, личко, як калина. Личко, як калина. Личко, як калина, васильками пахне. Буду тебе цілувати, покуль ти не заснеш. Буду тебе цілувати, покуль ти не заснеш. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би я є взять, та й не велить батько. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би я є взять, та й не велить батько. Нагадаю, што гэтым разам мы вандруем па Пінскім раёне. Ну а менавіта з гэтага месца ён і пачынаўся. Пінск у свае часы наведвалі розныя слынныя асобы, ад жонкі польскага караля і вялікага князя ВКЛ Сігізмунда I Старога Боны Сфорца да першай жанчыны прэм'ер-міністра Ізраіля Голды Меір. Апошняя у Пінску на радзіме сваёй маці у дзеда і бабулі правяла 7 гадоў маленства. А Бона Сфорца пэўны час валодала Пінскім княствам. У яе гонар называлі дрэвы і калодзежы. Ёсць у Пінску яшчэ адна славутасць – комплекс вось гэтага езуіцкага калегіума. У склад дадзенага кляштара, акрамя вялізнага жылога і адначасова адміністрацыйнага корпуса, які захаваўся да нашых дзён, раней уваходзіў таксама яшчэ больш велічны касцёл 1635 года пабудовы. На жаль, гэты храм моцна пацярпеў падчас Другой сусветнай вайны і ў савецкі час быў канчаткова разабраны ў ходзе добраўпарадкавання цэнтральнай часткі горада Пінска. А яшчэ Пінск ганарыцца вось гэтым домам, у якім пэўны час жыў славуты беларускі паэт. Менавіта тут з 1912 па 1915 пражываў народны паэт Беларусі Якуб Колас. Адной з галоўных славутасцяў Пінска з'яўляецца вось гэты палац, пабудаваны ў 1790 годзе. Наше фольклорное падарожжа по краіне прывяло каманду наперад у мінулае вёскі Сташаны. Тут даведаемся, як гэта завіваць бараду. Ой, жонки, а чи вигнали перепілку жита? Треба ж перепілку вигнати, да нехай летить у теплі края, а то осінню Петро прийде горати, да пташку загоре. А як весною прилетить перепілка, то нам принесе новий урожай. Дару тебе, Ливка, хлібом і солью, да дай нам доброго здоров'я і багатого урожая. Венок з поляко, готиця, Гей, вінок з поляко, птиця, дай до пана проситься, тобі пан. А яшчэ давайте даведаемся, як гэткі ж рытуал ладзіцца ў Обчыне на Любаншчыне. Ну что, пора, девчатки, пора. Где ваши серпочки? Поставим у кружочки, чтоб наше жито оберегали, от усякой нечисти очищали. И упрыгожим нашу бороду, прополем нашу бороду. Каб яна была чистенькая, и каб узимку ніяка зелье ее не перешкоджала, каб наступный урожай был пригожим, чистым, да прополем ручничком. Ось прими, земелька, матух, на тебе наш дар.
за добры ўраджай. Вось табе хлеб румяны ўжо з гэтага ўраджаю. Ды сыр духмяны, кароўкі не рыкалі, бо добры ўраджай быў. Ды пасыплям солькаю ад усякай нечысці, каб добра зімавала, ды другога ўраджая даждала, ды добра нам спрыяла. Даруй, зямелька матухна, калі што не так, ды дай Божа, на наступны год тоже. Завьем нашу бороду, колосочки приклоним до хлеба, на багаты наступны ураджай. Вось табе, зямелька матухна. Жала, мне дома беда стала, свекровь моя смута упала, всю крапиву поломала. Мы робім крок з мінулага ў сапраўднасць. На пэўны час прыпыняем нашу вандровачную справаздачу. Паназіраем за працэсам музычна-вакальнага пераўвасаблення даўнішняй песні, за які ў адказе аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Арына Войт. Куры хату подметают, куры хату подметают. Куры хату подметают, хлопцы в окна заглядают. Гуляю я. Стоп. Это удаляй. Да, что? Подметают. Артём, а здесь ты хотел ла-ла-ла, да? Здесь я кое-что подставлю из бэков, а ла-ла-ла, оно будет... Я потом посмотрю, где лучше. Давай сейчас перепоем второй куплет. Давай. Потому что ты на нем немножко сдулась. Куры хату подметают. Ой, под вишнею, дай под дубчиком, там гуляла дівчина у своїм любчиком. Ой, под вишняю, дай под дубчиком, там гуляла девчина своим любчиком. Ой, лёли-лёли, ой, лёли-лёли, ой, лёли-лёли, ты девчина моя, ты красавица, мне твоя красота не нравится, мне твоя красота не нравится. Вот твоя красота, не рожденная
Ну а зараз мы ля Дубоя, самой старой вёскі Пінскага района. Тут маецца даўнішні парк. Дзясяткі парод дрэваў і экзатычных хмызнякоў везлі сюды з розных краінаў яшчэ напрыканцы 15 стагоддзя. У 1774 годзе тут спыняўся адпачыць кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст Панятоўскі. Валодалі гэтым маёнткам полазы, сапегі, радзівілы, кужанецкія. А мінулыя вёскі насычаны легендамі пра падземныя хады і прывіды. Чарговы прыпынак, яшчэ адная вёска Пінскага района, Дабраслаўка. І зноўку зажынкі, таму што час прыспеў. А яшчэ даведаемся, у якія гульні гулялі раней хлопцы ды дзеўкі. У нас тепер зажиночки, принесете гарелочки, біле сир на тарелку, а червона на гарелку. Ну, пожалуй, поспівали. То давайте ще погуляємо. У зайчика, як ніколи в нас гуляли. В огороді гречка розцвітає, за городом зайчик чебирає. Щоб я такі ножки мала, то б я теж чебирала, як той зайчик чебирайчик чебирає, чебирає. А яшчэ цікавую гульню ў каменьчыкі паказалі нам неяк спрытныя кабеты з вёскі Цёмны лес Дрыбінскага района. Піншчына малая радзіма легендарнага старшыні калгаса Аснежыцкі, двойчы героя сацыялістычнай працы, ганаровага грамадзяніна района Уладзіміра Антоновича Ралько. Не менш вядомы і ўнук Уладзіміра Антоновича, гэта лідар гурта Джей Морс Уладзімір Пугач. У свой час ён нават зладзіў з сямейных фотаздымкаў выставу ў гонар славутага деда. За білим березничком, За белым березничком молодица жито жала, молодица жито жала, у разору дитя клала. Молодица жито жала, у разору дитя клала. Пришла к ёй медведица, молодицы помогати, каб дятину колыхати, помогати колыхати. Пойди ты, медведица, иди ты в Дуброваньку, иди ты в Дуброваньку, возьми у батьки корованьку. Иди ты в Дуброваньку, возьми у батьки корованьку. Пришла к ёй медведица, молодицы помогати, каб дятину колыхати, помогати колыхати. А батька бонды не дал, а свекровка дає, а свекровка дає, ти з хати виганяє. Пришла к ёй медведица, молодицы помогати, каб дятину колыхати, помогати колыхати.
Не дивитись немо нащо, хоч красиво далі няша. Гуляю я. Хорошо, стоп. Арина, Да. будем считать, что мы распелись. Сейчас ты знаешь, что, где и как. А ты можешь немножко петь заигрывающе? Да, давай. Мене мати народила. Угу, давай. Но не теряй энергетику. Мене мати народила, мене мати народила, мене мати народила, 2 городи наделила, гуляю я. Ариночка, спасибо, все записали. Иди сюда, будем слушать, что получилось. Цяпер вы сталі сесеветкамі нашай вандроўкі па палесе. За гэты час набыла новае аздабленне і даўнішняя песня. Слухайце «Мяне ты маці нарадзіла» у выкананні Арыны Войт і далучайцеся да нас праз тыдзень. Убачымся! Мене